Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І я вам скажу, зараз мы раскінем, не просто кінемся далёка за межы Беларусі, але ўвогуле раскінем просто сеціва наших сувязяў, тому что беларусаў раскідала па ўсім свеце, але ёсць такія даты, такія падзеі, якія яднаюць гэтых вот раскіданых па ўсім свеце беларусаў у одну нейкую такую агульную суполку тых, хто святкуе, да прыкладу, Дзень волі. Такім чынам, Дзень волі набліжаецца, святкаваць яго будуць па ўсім свеце, па ўсім беларускім нашым свеце, а як яго будуць святкаваць, мы сёння і абмяркуем с маімі гасцямі. Са мной на сувязі з ЗША экспертка па беларускай дыаспары, лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско і сяброўка асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзея Нортон. Прывітанне, Надзея. Всіх вітаю. Таксама з таго ж самага кантыненту, але трошачку на поўнач, сакратарка згуртавання беларусаў Канады Алена Лявонченко. Прывітанне, Алена. Прывітанне всім. Ну і з нашага еўрапейскага кантынента на сувязі з намі старшыня аргкамітэта святкавання Дня волі, пісьменнік Павел Севярынец. Прывітанне, Павел. Прывітанне. Чакаем яшчэ аднаго гостя. Ён адразу з аэрапорта імчыць да нас у студыю, трошачку затрымліваецца, ўсё ж таки трафік, але тым не менш чакаем з хвіліны на хвіліну актывіста беларускай дыаспары Великабрытаніі, заснавальніка і галоўнага рэдактара выдавецтва «Скарына Прэс» Ігора Іванова зойдзе, далучыцца. Ну што ж, а мы пакуль што пачынаем нашу размову. І я прапаную не ў крыўду ўсім астатнім, але пачаць з Канады ўсё ж такі. Таму што Канада, дзе у нас прадстаўніцтва нашага ўсё ж такі Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады БНР, адтуль, нават калі ўжо паўсюль дзешці заціхла, забыліся, адышлі ці яшчэ што, там гэтыя традыцыі захоўваліся, бо там была Рада БНР. Таму, спадарыня Алена, да вас. Ну, тым больш, наколькі я разумею, акурат такі, там вы, дзесьці у вас там і 21-го ўжо з заўтрашняга дня непэўныя святкаванні пачынаюцца. Таму давайте пра традыцыі канадскага святкавання Дня волі з гэтага пачнем, і што для вас, для беларусаў Канады гэты дзень? У Канадзе святкуецца Дзень волі ад 1948 года, калі я не памыляюсь, без перапынку, то бок амаль ужо будзе хутка 80 год. І традыцыйна было у Таронта свята і у Отаве. Як вы ведаеце, у Отаве жыве прэзідэнтка Рады БНР спадарыня Івонка Сурвіла, і там гэта свята мае асаблівае такое урачыстае значэнне, бо яна кожны год выступае. Таксама наша атаўская суполка кожны год дапамагае ёй запісаць відэазварот да ўсіх беларусаў, і мы з захапленнем тут яго слухаем. І я хочу сказаць, што Дзень волі — гэта такое свята, которое трымае ўсіх разам і дае нагоду раз на год сабрацца, пабачыцца. Людзі прыязджаюць вельмі здалёк, і яно як бы абнаўляе нашы сувязі, і яно нам дае магчымасць памятаць, што мы беларусы. Таксама яно дае нам нагоду паразмаўляць з іншымі дыяспарамі, з іншымі арганізацыямі, і нагадаць пра Беларусь. Я лічу, што сёння гэта вельмі важна, і як ні парадаксальна, мы як бы вяртаемся у часе назад, бо калі быў Савецкі Саюз і Беларусь была часткай Савецкага Саюза, тутэйшая канадская дыяспара, яны працавалі вельмі моцна з палітыкамі і даводзілі ім, што Беларусь пад акупацыяй, што гэта павінна быць часова, што ў рэшце рэшт Беларусь павінна стаць незалежнай дзяржавай. І у іх не было іншых магчымасцяў працаваць ні з беларускім народам на радзіме, ні з беларускімі палітыкамі на радзіме, таму што гэтага ўсяго не было, гэта быў Савецкі Саюз, але яны ў рэшце рэшт такой настойлівай
працай, можа быць безнадзейнай, потому што яны не ведалі, што здарыцца, але яны ведалі сваю місію, яны ведалі, што трэба адстаяць Беларусь. Яны дачакаліся, і Беларусь стала незалежнай. Я думаю, што зараз у такой сітуацыі, дзе Беларусь зноў пад акупацыяй, дзе ў нас вельмі няпэўная будучыня, мы залежым зноў ад сусветных гульцоў з усіх бакоў. Но это то, што мы мусім рабіць. Мы мусім размаўляць з мясцовымі палітыкамі, мы мусім размаўляць з мясцовымі арганізацыямі на сваім узроўні. Вельмі много для гэтага робіць Светлана Ціхановская і Рада БНР. Мы робім на сваім узроўні, і калі людзі хочуць, напрыклад, прыйсці да нас на свята ў Таронта завтра 21 сакавіка, або ў Отаве будзе свята 29 сакавіка, але там перасцерагаюцца за сваю бяспеку або не хочуць быць на здымках. Што яны могуць зрабіць? Гэта напісаць ліст да свайго дэпутата або паразмаўляць у сваім раёне з іншымі людзьмі і хаця б расказаць пра сітуацыю ў Беларусі, расказаць, што мы не частка Расіі, што мы незалежная дзяржава, у нас есть сваё права на самавызначэнне беларускага народа, і мы хочам быць дэмакратычнымі, незалежнымі і нармальнай часткай еўрапейскай прасторы. Вось гэта маленькі крок, который я заклікаю усіх зрабіць незалежна ад таго, прыйдуць яны на святкаванне або будуць дома і глядзець, напрыклад, гэтую перадачу або іншыя выпускі. Калі ласка, нагадайце ўсім, што Беларусь, гэта не Расія. Больш падрабязна пра тое, у якім фармаце, як будзе выглядаць святкаванне у канадскіх гарадах, трошку пазней, а зараз я да Надзеі таксама звярнуся. ЗША, як там? Ўсё ж таки, мы з вами не адзін раз расказвалі, мы ведаем, што ў ЗША, нягледзячы на тое, што беларусаў там шмат паўсюль, і яны там здаўна жывуць, да 2020 года, ну, калі мы ведалі пра нейкую беларускую актыўнасць, то толькі з Нью-Йорка. Вот каля царквы, там вось штосьці гуртавалася, а ўсе астатнія жылі сваё амерыканскае жыццё. Беларусы, можа быць, уже нават і не думалі, што яны беларусы. А потым прачнуліся, згуртаваліся, і зараз фактычна ва ўсіх вялікіх амерыканскіх гарадах ёсць большыя, меншыя, але беларускія суполкі. Як ўсё ж таки у ЗША, наколькі Дзень волі гэта такое свята, якое адзначаюць усе, ці от як яно выглядае, як увогуле у амерыканскія беларусы ставяцца да гэтага дня? Дзякуй, Зміцер. Дзень волі ў ЗША гэта адно з самых галоўных святаў у беларускай дыяспары, гэта адназначна, і вось зараз чарговае пацверджанне, і заяўлена гэта 11 гарадоў, і плюс я ведаю, што ёсць яшчэ не публічнае святкаванне, скажем так. Так што гэта амаль 15, вось, што насамрэч я вось падлічыла, складае ледзь разам з Канадай, вось, складае ледзь не палову усіх гарадоў ад усяго свету, дзе святкуецца Дзень волі. Так што гэта добрае пацверджанне, што для беларусаў ЗША свята Дня волі мае вялікае значэнне. І я просто адзіна хочу адзначыць, што святкавалі, конечно, Дзень волі до 2020 года не толькі ў ЗША, не толькі ў Нью-Йорку, вось, гэта была і Чикаго, і Сан-Франциско, і Флорида, Майами, Вашингтон, конечно же, то бок, было святкаванне, прынамсі 5-6 гарадоў, але ж, канешне, такога, як зараз, або такого, як было там у 20-м, 21-м, 22-м годзе, конечно, не снілася. Вось, поэтому святкуецца даволі шырока, святкуецца у самых разнастайных фарматах, то бок ад такого вот open air свята, як будзе у нас у Сан-Франциско, то бок это цэлы дзень на вуліцы, у прыгожым парку, вельмі шмат актыўнасцяў і майстар-класы там по генеалагічнаму дрэву, і міні-канцэртная праграма. У іншых гарадах, напрыклад, у Міннесоце, такой разынкай, адной з разынак святкавання гэта леташняга святкавання, гэта Міннесота, бо Міннесота якраз на Дзень волі адкрывае беларускі цэнтр. Вось, і якога там раней не было, і запрошаны Зянон Станіславович, вось, будзе
будзе там прамаўляць на адкрыцці. І таксама зараз уваходзіць у традыцыю запрашаць, ну, скажем, таких знакамітых гасцей. Вось прыязджае Джейн Морс у Філадельфію, там будзе канцэрт. Сергей Тихановскі будзе выступаць у Тампе, у Флорыдзе таксама падчас пікніка. Так што, Зміцер, ну, я вельмі ганарусілась, Павел таксама нас адзначыў, вось, вельмі было прыемна, што удалося вось за гэтыя 5 год і, ну, скажем так, умацаваць, развіць гэтую традыцыю. І вот у нас у АБУ, Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, ну, то бок это адназначна, это свята, мы рыхтуемся, мы збіраем звесткі, дапамагаем адзін аднаму, і людзі чакаюць, вось, чакаюць, пытаюць, калі будзе, дзе будзе, і у соцсетках АБА, калі вы ў ЗША, калі ласка, шукаеце ўсе лакацыі, усе падрабязнасці, там ёсць, дзе святкуецца Дзень волі ў ЗША. Дякую вялікі, да, дякую, Надзея. Таксама тут как бы з таких закінула цікавостак, але больш падрабязна трошачку пазней. Акурат вось да нас далучыўся Павел, выбачаюся, вы паколькі у нас прадстаўнік і там кіраўнік аргкамітэта, у вас уся агульная інфармацыя, таму вы будете падсумоўваць. А пакуль мы так збіраем звесткі з частак нашага ўсяго беларускага сусвету, і таму я рады вітаць, як я ўжо і анансаваў у нашай студыі, актывіста беларускай дыаспары Великабрытаніі, заснавальніка і галоўнага рэдактара выдавецтва «Скарына Прэс» Ігора Іванова. Прывітанне, Ігор. Дякую, что доляцелі. Дякую, скажем, по польской мытні, что вас пропустила до нас. Вот. И, Игорь, давайте таксама вы вот першае наше пытанне про тое, что ўсё ж таки Великабрытанія, як здавалася, мы просто можа не ведалі, але там таксама беларускі цэнтр, беларуская дыаспара існуюць здаўна. Для кагосьці адкрыццё, але для кагосьці гэта рэальнае жыццё, што бібліятэка, скарынаўская бібліятэка ў Лондоне таксама існуе ўжо з якога года? 71-го года зарэгістраваная, але фізічна фактычна яна працавала яшчэ ў 50-е 60-е гады як частка рэлігійнага асяродка. Так, і безумоўна, як той цэнтр, куды прыцягваліся беларусы. Так вось, Дзень волі для беларускай дыаспары Великабрытаніі. Што за дата? Наколькі яна актыўна святкавалася ўсе папярэднія гады, калі мы думалі, што там жыцця няма нідзе больш беларускага за межамі Беларусі? Што скажаце? Беларусы стварылі арганізаванае жыццё Великабрытаніі ў 1946 годзе, і з таго часу святкаванне Дня волі ніколі не перапынялася. Штогод святкавалася. Яго заўсёды арганізуе згуртаванне беларусаў Вялікай Брытаніі. Это самая старая беларуская арганізацыя у Еўропе па-за самой Беларусю. А тое, што вы сказалі, што гэта крышачку можа быць камусьці дзіўна, што ў Великабрытаніі ёсць беларускае жыццё і так далей. Ну, Великабрытанія гэта адзіная краіна, і Лондон як горад, гэта адзіны горад у заходняй Еўропе, дзе беларускае жыццё не перапынялася ад часоў пасля другой сусветнай вайны, ад 46-го года. Усе арганізацыі, што тады былі створаныя, ініцыятывы, яны дагэтуль жывыя, і згуртаванне беларусаў Вялікай Брытаніі, англа-беларускае таварыства, і рэлігійныя суполкі, і бібліятэка на ўсім гэтым вырасла, і новае пакаленне, тое, што мы называем новай дыяспарай, далучаецца да гэтага ўсяго цяпер. Але традыцыі там ідуць ад 46-го года. Ну, вось Надзея, да прыкладу, сказала, што для беларусаў ЗША Дзень волі это ввогуле галоўнае самае беларускае свята. Вось Алена как бы таксама гэта казала, но я ведаю, што для канадыйцаў не менш важнае свята гэта купальне, тое ж самае, да? А вот для вас, для брытанскіх беларусаў? Ну, купаль адназначна самае наведванае святкаванне, падзея беларуская штогод, у Лондоне таксама, але ж яны вельмі розныя. Купалі гэта наша фальклорнае такое свята, а Дзень волі гэта справа нашай палітычнай актыўнасці і салідарнасці.
Таму яны вельмі добра дапаўняюць адно другога. Ну что ж, Павел, ваша чарга зараз як ўсё ж таки прадстаўніка старшыні, дакладней, аргкамітэта па святкаванні Дня волі. Надзея тут, как бы так сказать, ведаеце, это у іх такая, амерыканцаў у всіх такое, что мы тут самые крутые, мы тут в Амерыцы, разам з Канадай, правда, дадала, что ледзь не палова ўсяго спісу гарадоў і краін, дзе будзе святкавацца Дзень волі, складаюць вось менавіта ЗША і Канада. Вы як чалавек, у якога спісы перад вачыма, што скажаце, наколькі шырака святкуецца Дзень волі сёлета? Ну, наперша, ну і да вас увогуле асабістае пытанне, для вас Дзень волі гэта што? Што за дзень? Што за свята? Яго значнасць? Дзень волі для любога беларуса і для мяне таксама гэта і дзень свабоды і дзень рашучасці. Это дзень абяцання, што Беларусь рана ці позна будзе вольнай. Калі б у нас воля была, магчыма, дзень волі ператварыўся б ужо ў нейкае пратакольнае мерапрыемства ці проста гістарычную згадку, але паколькі волі ў беларусаў няма, то мы імкнемся да яе, і мы кожны дзень волі аддаем для салідарнасці, для палітычнай актыўнасці і для выяўлення таго, што Беларусь жыве. Бел-чырвон-белыя сцягі, прамовы, канцэрты, квесты, квізы, віктарыны, тут практычна ўсё ёсць. Што да геаграфіі, пацвярджаю, львіная доля святкаванняў і, можа быць, такія самыя якасныя, падрыхтаваныя, яркія імпрэзы сапраўды у беларусаў за акіянам. Праўда, скажу, што геаграфія вось па нашых сённяшніх дадзеных яна шырэй, яшчэ шырэй, звыш 40 краінаў, колькасць гарадоў і мястэчак, дзе адзначаецца Дзень волі, у нас уже за 100, але тым не менш Америка канкуруе з Польшчай за колькасць вот самых, ну, то есть набор самых вялікіх, самых шматлюдных і геаграфічна разгалінаваных святкаванняў. Сапраўды, вось альбо ў Польшчы, альбо ў Амерыцы будзе самая шырокая геаграфія. Тым не менш, магу сказаць, што ў захапленні ад тых людзей, якія рыхтуюць Дзень волі, і ад якасці тых імпрэзаў, якія рыхтуюцца, вось асабліва Америка, Канада, многія польскія мерапрыемствы, Вільня, то есть тут я гляджу шырока расплюшчанымі вачыма. До 2020 года многія рэчы просто не ўяўляліся. Такі, напрыклад, як 330-метровы сцяг, які збіраюцца на гэтым святкаванні, на сёлетнім святкаванні пранесці ў Варшаве. Мотапрабегі, вот адкрыццё беларускага культурнага цэнтру ў Мінеаполісе, пікнікі, там, наведванні на сотні людзей у гарадах, якія аддалены ад Беларусі на 1000 кіламетраў. Гэта просто супер. Пасля 2020 года беларусы рэальна пашырыліся па ўсім свеце, і вось святло Беларусі праменіць паўсюль. Калі ўзяць і суміраваць усіх, хто адзначае Дзень волі цяпер, гэта будзе параўнальна з найвышэйшымі ўздымамі на Дзень волі ў Беларусі до 2020. Это будзе параўнальна з Менскай весной 96, напрыклад, альбо са святкаваннем стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі, калі яшчэ ў Менску. Ну а тут яшчэ, уявіце сабе, дадаецца вызваленне палітвязняў. Літаральна учора, сёння вызваляюць людзей яшчэ з калоніяў, з хімія ў Беларусі. Это такі магутны ўдых волі для ўсяго беларускага народа. Тут яшчэ і навіны з Венесуэлы, з Кубы, з Ірана, можа быць там з пахам дыму, можа быць з горыччу, але людзі па ўсім свеце вось удыхаюць гэты пах і сапраўды адчуваюць, што тыранічныя рэжымы хістаюцца, свабодай пахне. Беларусы гэтаксама адчуваюць, свабодай запахла, вясна ідзе. Гадавіна легендарных падзеяў плошчы 2006 года, весны 96. То есть у нас тут сышліся і юбілеі, і нагоды, і міжнародныя абставіны. Самы час для беларусаў узняцца, удыхнуць на поўныя грудзі і выходзіць на Дзень волі. Калі хтосьці можа сабе дазволіць выходзіць на Дзень волі, прашу вас, дарагія беларусы, калі ласка, прачытайце навіны, дзе блізка ад вас ён святкуецца, выходзьце. Хто не можа выходзіць, калі ласка, адзначайце ў сямейным коле ці гучна размаўляйце па-беларуску ў гэты дзень, усміхайцеся сябрам, знаёмым, каханым, блізкім, бо гэтае свята мільёнаў, гэта свята нашай будучыні, Дзень волі.
Кастусь нам піша, нават даната для гэтага не пашкадаваў. Сапраўдны дзень волі будзе ў Вільні 25 сакавіка. Астатнія фальшыўкі, якія зрабілі ў Польшчы, усе ў Вільню. Ну, слухайце, зрабілі, оказывается, не толькі ў Польшчы, зрабілі, як вось сведчыць Павел Севярынец, амаль у 40 краінах па ўсім свеце, і вон сотня, больш нават за сотню, здаецца, гарадоў. Давайте больш падрабязна. Алена, расскажите про тыя, вот як піша Кастусь, фальшыўкі, а насамрэч брыліанты, якія ось вы падрыхтавалі. Чым адметнае будзе святкаванне Дня волі ў Канадзе? У нас будзе ўжо заўтра у Торонто 6 па заходняй вуліцы Bloor West Village, у лепшых традыцыях 6 на Дзень волі, которые многія памятаюць з 90-х гадоў у Беларусі. Мы будзем несці беларускі сцяг, украінскі сцяг і таксама, ну, як заўсёды казаць, жыве Беларусь, слава Украіне, і гэта раён усходнееўрапейскі, там вельмі многія людзі падыходзяць, дзякуюць, гэта каб паказаць, што беларусы салідарныя з украінскім народам і таксама адзначыць наше імкненне да волі, як Павел сказаў. Потым у нас будзе у будынку парафіі святого Кірыла Тураўскага тут у Торонто урачыстая імпрэза, на якую мы запрасілі гасцей з іншых суполак. У нас будзе сябры з Гонконга, з Словеніі, з Ірану мы запрашалі людзей, таксама запрашалі дэпутатаў, украінская дыяспара, балтыйскія краіны. Мы будзем ладзіць прамую трансляцыю праз Zoom з удзелам спадарні Івонкі Сурвілы, яна далучыцца з Отавы. Таксама, калі ўсё будзе добра, будзе да нас у прамым эфіры спадар Алесь Бяляцкі з Норвегіі, і мы будзем слухаць іх думкі пра Дзень волі. Таксама будзе невялічкая дыскусія, чаму Дзень волі менавіта зараз важна святкаваць для беларусаў і чым Беларусь вольная, незалежная, важна для заходняга свету. Мы хочам, каб нашы канадскія госці пачулі, чаму для заходняга свету вельмі важна, каб Беларусь была незалежная, дэмакратычная. Потым у нас будзе канцэрт з удзелам гурта «Еваровы людзі». Будуць спяваць маленькія дзеці, еваровы дзеці, яны падрыхтавалі сюрпрызы, веснавыя песні. І пасля у нас будзе нетворкінг, фуршэт і невялічкі банкет. А ў наступным тыдні, 29 сакавіка, будзе вялікая імпрэза ў Отаве. Там будзе таксама ўрачысткая частка, запрошаныя дэпутаты парламента канадыйскага, запрошаны прадстаўнікі дыяспараў іншых. І будзе вялікі канцэрт. Отава ў нас славіцца тым, што там ёсць вельмі моцная група класічных музыкаў, і на кожны дзень волі яны рыхтуюць новыя інтэрпрэтацыі беларускай музыкі, у іх і оперныя спевы, і струнны квартэт, віоланчэль, заўсёды вельмі прыгожа, вельмі ўрачыста. Таму я заклікаю, может быть, хто не ведае, але хто будзе праездам в Отаве, акрамя нашай атаўскай суполкі, калі ласка, пацікаўцеся і прыходзьце і ў Торонто, і Отаву. Мы вельмі вас чакаем, будзем рады бачыць. Вось, дарэчы, я хацеў бы азначыць, вот узгадала Алена выдатны калектыў «Еваровы людзі». Вось спадарыня Алена з'яўляецца удзельніцай гэтага шыкоўнага калектыва «Еваровы людзі». Дарэчы, я калі быў у Канадзе, то запісаў з еваровымі людзьмі выдатнае, як мне падаецца, інтэрв'ю. Я папрашу, каб наш СММшчык дадаў спасылачку на гэтае відэаінтэрв'ю да апісання ў гэты стрым, каб тыя, хто хоча, маглі зайсці, паглядзець, паслухаць, паразважаць разам з намі. Так. Можна мне одно слово я скажу? Да, я, конечно, вам в прямым эфире не буду зараз спевать, але я закликаю усіх, калі вы святкуеце, абавязкова спевать наш беларускі нацыянальны гімн, мы выйдзем шчыльнымі радамі, і таксама гімн «Магутны Божа». Гэта вельмі важна, і гэта вельмі стварае асаблівую атмасферу, калі людзі спяваюць. Нават калі вы не прафесійныя спевакі, абавязкова зрабіце гэта, зусім іншы настрой на свята. Дзякуй вялікі. Так, звернемся да другой часткі амерыканскага кантыненту, ці да першай, згледзячы там, як яны сабе пазіцыянуюць. Надзея, прадстаўніца ЗША. Дарэчы, тут нам прадстаўніцы з ЗША пішуць у каментарах, але чамусьці звяртаюцца да Ігара, адзначаючы яго цішотку. Ласкатухі, якія вы
гарэзлівыя у нас там дзяўчаты. Дарэчы, подписывайтеся на YouTube канал Ласкатухи, пишуць, якая у Ігора файная цішотка. Падтрымліваю, у Ігора файная цішотка. Але раз уже з Амерыкі пишуць, дакладней з ЗША, Надзея, чым адзначыцца, што б вы хацелі выдзеліць з святкавання, чым адметнае, чым зацікавіць, чым можа быць, менавіта сёлета нешта такое выдумалі, што будзе паказана? Ну, я уже як бы пачала, то бок яшчэ раз гадаю, все ж таки Мінеаполіс, Міннесота, бо открываецца беларускі цэнтр. Гэта насамрэч вельмі значная падзея для нас усіх беларусаў у ЗША, потому что гэта фактычна першы цэнтр, вось не лічачы тых цэнтраў, які былі збудаваныя пасля Другой сусветнай вайны, беларускі, які открываецца. Адразу прашу выбачэння, калі нешта наблытала, але прынамсі вот за апошнія часы, там, не ведаю, гадоў 10 больш, нічога такого не адбывалася, і гэта просто супер рэспект беларусам Міннесоты, Павлу Сакурцу, натхняльніку і стваральніку ўсяго гэтага, што яны гэта зрабілі. Таксама хацела бы адзначыць, як вот і казала Алена, што ў часы гарадоў вельмі сцісла намагаецца супрацоўнічаць з мясцовымі ўладамі. І вось, напрыклад, у Філадельфіі гэта ўжо як бы стала традыцыяй, будзе ўзняццё сцяга каля мэрыі, і ўвогуле мэрыя як бы ўключаецца у святкаванне, і Вашынгтон, акруга Колумбія, таксама адзначаецца тым, што вось ужо 5-й год запар мэрія Вашынгтона выдае такую пракламацыю, то бок на вельмі прыгожай такой паперы, прысвечаную дню волі ў Вашынгтоне, то бок это абвяшчаецца днём волі у Вашынгтоне. Таксама у суполцы у Шарлот, у Паўночнай Караліне, вось яны пачалі супрацоўнічаць з мясцовымі ўладамі. Учора іх была сустрэча ў мэрыі, прысвечаная дню волі. Вось. Таксама я бы хотела адзначыць вельмі цікавы фармат прыдумала суполка Сіэтла, Беларусі Сіэтла. Яны робяць батлейку, то бок у іх ёсць свая батлейка, і яны вырашылі, щоб яна не стаяла і не пылілася аж на да калядаў, вось, выкарыстаць яе на дзень волі. І такім чынам распавесці дзецям, падставовыя асноўныя прынцыпы дня волі, яднання, салідарнасці, змагання за сваю зямлю, за волю, і яны прыдумалі такой, батлейку, атрымліваецца праз царства звярэй, вось, але у якім якраз таки вось падтрымліваюцца гэтыя прынцыпы асноўныя да дня волі. Такім чынам дзеткі будуць вот праз такі больш зразумелыя сімвалы далучацца да гэтага святкавання. У Сіэтлі таксама 6. Вось, як я уже адзначыла, што вось у Філадельфія зноў-такі вылучаецца, яны вельмі сур'ёзна падыходзяць да дня волі, запрасіла да сябе Джей Морса, Владзіміра Пугача, будзе канцэрт, так што беларусы Філадельфіі, все побач, там Нью-Йорк і гэтак далей, прыязджайце ў Філу, там вас будуць рады бачыць. Вось. Сан-Францыска, я вельмі ганаруся, што мы ўжо 9-й год запар святкуем Дзень волі, у нас традыцыйны такой open air святкавання і таксама урачыстасці. Вот хочу сказаць, што Алену падтрымаць, што мы таксама распачынаем урачыстую частку з гімна, мы выйдзем шчыльнымі радамі і скончваем магутным Божа. І гэта, конечно, просто надзвычай натхняе. Конечно, будуць дранікі ў Сан-Франциско, у нас это уже такі бренд, джамбо-дранікі з Сакраменто стайл. Вось, Юра, прывітанне, гэта пра цябе. Так, пра каго яшчэ? Магчыма, пра кагосьці не згадала, даруйце, вось, але бо гарадоў шмат, цэлых 11, пра ўсіх цяжка сказаць, вось, але ж кожны горад намагаецца нейкім сваім асаблівым чынам адзначаць. І самае галоўнае, я лічу, што гэта збірацца. Да, хацела сказаць пра Нью-Йорк, што ў Нью-Йорку будзе
Наталья Гардиенко, гісторык, падрыхтавала якраз у грамадскім цэнтры у Брукліне будзе царква, выстава прысвечаная дзеячам БНР. Вось, і так што Нью-Йорк таксама святкуе, хто там, таксама долучайцеся. Так што яднаемся, всіх запрашаю, гэта вельмі прыгожа, гэта вельмі натхняльна. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Слухайте, ну вот бачите, прыгадаеш ласкатух, нарвешся на комплімент у адказ, пишут: дзякуем, Зміцер, будем вам вінныя цішотку, краш ласкатух. Дзякуй вялікі, чакаю, буду ў іх в эфіры, можете праз надзею перадаць нейкім чынам. Ігор, Так. давайте да вас. Чым адметнае святкаванне у Лондоне і ўвогуле Великабрытанія? Усё ж такі вялікая краіна. Вось Надзея рассказывала і Алена, што пра розныя гарады. Ці ўсё ж такі Лондон і ўсё, ці нешта шырэй? У нас параўнальна мала беларусаў жыве якраз у краіне, калі параўнаць з іншымі краямі. І такое арганізаванае беларускае жыццё ў прынцыпе толькі існуе ў Лондоне і крышачку у Эдинбургу. І святкаванне 25 сакавіка будзе у Лондоне, і традыцыйна там адбываецца, як я ўжо сказаў, арганізаванае згуртаваннем беларусаў Вялікай Брытаніі, але сёлета якраз яно будзе не ў сядзібе арганізацыі, дзе звычайна адбываецца у самым першым доме, што беларусы набылі у Брытаніі, а сёлета будзе у рэлігійна-культурным асяродку у паўночным Лондоне праз дарогу ад Скарынаўскай бібліятэкі. Там большая прастора, бо мы спадзяемся, што будзе даволі шмат людзей, бо спадар Зміцер да нас прыязджае. Сёлета традыцыя, я крышачку зайздрошчу, канешне, нашым заакіянскім суродзічам. У вас проста фантазія працуе неймавернай энергіі. У нас святкаванні параўнальна камерныя, вось калі параўнаць з вашымі. Мы заўсёды зачытваем прывітанне ад спадарні Івонкі, ад кіраўнічкі Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. У нас звычайна ёсць якісьці даклад ці сустрэча з госцем, сказаў спадар Зміцер сёлета, каго толькі не было ў Лондоне за гады, што я там жыў, і палітыкі, і культурныя дзеячы, і музыкі, шмат каго. Напрыканцы мы спяваем. Добра, што вы нагадалі пра гімн. Мы заўсёды спяваем, мы выйдзем шчыльнымі радамі, каб закончыць нашае святкаванне. І яшчэ такая рэч, што мы збіраем ахвяраванне на Раду Беларускай Народнай Рэспублікі, называецца тар сакавіка. Гэта традыцыя, скажем так, старой дыяспары, вось той паваеннай, і мы яе працягваем. Дзякуй вялікі Ігор. Сапраўды, я сёлета атрымаў запрашэнне ад беларускай дыаспары, ад згуртавання беларусаў Вялікай Брытаніі далучыцца да іх святкавання, таму сапраўды я завітаю у Лондон, дзе мы будзем разам святкаваць 28 сакавіка, а 29 сакавіка я буду ў Эдинбургу, будзем там у Шотландыі таксама святкаваць Дзень волі, і будзем ладзіць такую вялікую дыскусію пра неабходнасць нацыянальнага самавызначэння і праявы сваёй ідэнтычнасці, дзе будзе браць удзел і прадстаўніца дыаспары мясцовай украінскай і прадстаўніца парламента Шотландыі, палітэса шотландская. Таму будзе, спадзяюся, цікава, усіх запрашаю. Але гэта, безумоўна, ўсё дзякуючы беларусам Великабрытаніі. Ну і ўсё астатняе адбываецца таксама дзякуючы беларусам, раскіданым па ўсім свеце, якія жывуць вось у ЗША, у Канадзе, у Великабрытаніі, у Польшчы, у Вільні, у іншых гарадах. Павел, дзякуючы ўсё ж такі чыім намаганнем гэта ўсё адбываецца, таму што чамусьці лічыцца, што калі там, скажем, аргкамітэт, там типа там офіс Ціхановскай акумулюе звесткі пра святкаванні, то это значыцца
офіснае святкаванне. І тады пачынаюцца так: мы да офіса нічога мець не хочам агульнае, і гэтак далей, гэтак далей. Ці ўсё ж такі мае некае дачыненне офіс да святкавання? У чым роля аргкамітэта? Аргкамітэт гэта не пра кіраванне працэсамі, аргкамітэт гэта пра каардынацыю, узаемную дапамогу. Вось так ён і пачынаўся ён ужо тады, калі абсалютная большасць гарадоў і краінаў ужо пачала сваю падрыхтоўку да дня 25 сакавіка, таму гэта была спроба дапамагчы. Тут вялікая падзяка, канешне, і офісу Святланы Ціханаўскай, і таксама іншым палітычным сілам, і таксама іншым арганізатарам, якія не адносяць сябе ні да якіх палітычных сілаў, але вызнаюць Беларускую Народную Рэспубліку і вызнаюць незалежную Беларусь. Магу сказаць, што большасць людзей, якія рыхтуюць святкаванне Дня волі, вось я асабіста не ведаю. До 20-го года я ведаў гэтых людзей. Цяпер я практычна не ведаю, это новыя класныя людзі, гэта прафесіяналы, і шмат людзей прыходзіць, но я не ведаю, калі мне гавораць, што сотні людзей прымаюць удзел у беларускіх імпрэзах па ўсім свеце, там у розных гарадах, якія ў беларускай геаграфіі практычна ніколі не трапляліся. Я бачу, што Беларусь жыве па ўсім свеце. Трэба зазначыць, што асобнае святкаванне, асобнае адзначэнне будзе ва ўкраіне. Вельмі можа быць, што Святлана Ціханаўская, можа быць, з удзелам кіраўніцтва Украіны будзе адзначаць Дзень волі ў Кіеве. Важна сказаць пра тое, што 25 сакавіка дзень сярод тыдня, не выходны дзень, і тут, напэўна, у цэнтры, у фокусе ўвагі будзе Вільня і мітынг, напрыклад, о 18-й гадзіне на плошчы Лукішкі, на месцы, дзе быў пакараны Кастусь Каліноўскі. Вельмі вялікая ўвага да святкавання ў Варшаве традыцыйна. Там 28 сакавіка ад трох крыжоў а 16-й гадзіне па Варшаве пойдзе шэсце, і там будзе пранесены вось той самы гіганцкі бел-чырвон-белы сцяг, і адбудзецца канцэрт. Словам, паўсюль і па ўсім свеце ёсць такія адметнасці, асаблівасці, якіх не было раней. Вось гэта надае новую якасць ад Інданезіі, Арменіі, Кіпра, аж да Мексікі. Беларусы ва ўсім свеце паказваюць, што яны беларусы. І тут я абсалютна пагаджуся з тымі, хто ўжо казаў у гэтым эфіры. Такога раней не было, такога размаху раней не было. Вось цяпер нараджаецца новы беларускі рух па ўсім свеце. І вельмі можа быць, што это падрыхтоўка да рашаючага рыўка, да таго, каб Беларусь перамагла ў самой Беларусі, каб мы, беларусы, атрымалі волю на нашай радзіме ў Беларусі. Ну і на завяршэнне коротко одно пытанне да кожнага. Алена задала гэтую, узгадала гэтую сітуацыю, што зараз ўсё ж таки рэжым лукашэнкаўскі спрабуе дацягнуцца і пакараць за любую актыўнасць беларусаў нават далёка за мяжой. І таму беларусы, разумеючы, што могуць альбо дацягнуцца, калі не да іх, то да іх сваякоў, да іх нейкай маёмасці, ці яшчэ нейкім чынам ім нашкодзіць з-за вот сваёй помстлівасці, альбо адыходзяць у бок, альбо неяк там цішком нешта робяць, альбо увогуле адыходзяць ад беларускай дзейнасці. Алена, што адбываецца ў гэтым накірунку ў Канадзе, як людзі рэагуюць і якое выйсце вы бачыце? Вось гэта будзе такое агульнае пытанне да ўсіх. У нас у мінулым годзе быў выпадак, калі адна з нашых суполак скуртавання беларусаў Канады была под атакай. Іх родных у Беларусі пераследавалі, прыходзілі і говорили, што ваши дочки, сыны у Канадзе займаюцца экстрэмісцкай дзейнасцю. Мы адрэагавалі, мы апублікавалі на сваім сайце афіцыйную адозву да канадскага ўрада аб тым, што недапушчальны пераслед наших актывістаў, которые грамадзяне Канады, постоянно жыхары Канады. У нас была дыскусія, ці прамаўчаць, ці не прамаўчаць, і мы вырашылі, калі мы прамаўчым, мы зробім толькі горш. Все, што мы можам рабіць, каб паказваць ураду беларускаму, што мы не згодны з пераследам, гэта не дапушчальнае дзеянне, гэта незаконна. Я разумею, што, можа быць, гэты наш стейтмент не пабачыла много людзей, але ён ёсць, і гэта зафіксавала факт пераследу і таго, што мы як арганізацыя не згодны, мы супраць гэтага. Бяспека людзей павінна быць вядома на першым месцы. Мы думаем, што мы можам прапанаваць людзям, которые не могуць прыйсці, бо яны баяцца, у іх сувязі в Беларусі родныя. Як я уже сказала, вы можете написать лист своему депутату, можете
взять любы тэкст, я думаю, что будзе апублікаваны. Вот Павел і аргкамітэт падрыхтавалі вельмі добры зварот. Я думаю, он будзе распаўсюджаны, і возьміце гэты тэкст, перакладзіце на ангельскую мову, або, я думаю, может быть, аргкамітэт зробіць на ангельскай мове. Просто дашліце свайму дэпутату, скажыце, што я хочу, каб вы ведалі пра Беларусь, і што Беларусь не з'яўляецца соагрэсарам украінскай вайне. Беларусь імкнецца да незалежнай дэмакратычнай улады, і яна хоча быць часткай еўрапейскай прасторы. Гэта простое дзеянне, ніхто гэты email не прасочыць, бо вы его дасылаеце да канадыйскага дэпутата або амерыканскага, калі Надзея згодна. Але гэта будзе маленькі крок. Таксама я заклікаю вас падтрымаць донатам, калі гэта для вас бяспечна. Ёсць рэквізіты арганізацыйнага камітэта. Павел, может быть, дасць спасылку і паставіць под гэтым эфірам. Вы можете зайти на наш сайт згуртавання беларусаў Канады, там ёсць спасылка на донат. Вы можете, я думаю, Надзея таксама скажа, як можна Абу падтрымаць, бо мы, конечно ж, расходуем некаторыя сумы, і вы можете нам дапамагчы. Калі вы не можете самі прыйсці сваёй прысутнасцю, сваім сэрцам, сваім духам падтрымаць нас, то можете падтрымаць грашыма, і гэта таксама вельмі каштоўна, бо гэта дазволіць нам зрабіць больш, і больш людзей даведаюцца, і гэта каштоўна. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі, Алена. Надзея? Ну, мы таксама не засталіся ў баку ад пераследу, і Аба абвешчана экстрэмісцкім фармаваннем. Наша суполка беларусаў Сан-Францыска з'яўляецца все наши соседки, нават лога экстремистским материалом. Вот, поэтому, конечно, и это тычыцца шматлікіх суполак у Злучаных Штатах, поэтому, конечно, мы заўжды прымаем такія разумныя захады бяспекі падчас святаў. Вось, уже выпрацаваліся свае механізмы, датычныя фатаграфавання і гэтак далей, і гэта працуе. То бок, я ведаю, што людзі вельмі ўдзячныя, то бок, што яны ведаюць, што яны могуць прыйсці на свята, бо людзі хочуць прыходзіць. Гэта вельмі важна далучацца, але ўсё ж такі гэты страх, у першую чаргу за сваіх сваякоў у Беларусі, ён безумоўна прысутнічае, поэтому яго безумоўна трэба і абавязкова паважаць. І дзякую Богу, ёсць дзеля гэтага механізмы. Мы таксама звычайна робім дысклеймеры па розных штатах, як будзе гэта адбывацца, просім пра пэўныя правілы паводзінаў датычных зноў-такі фатаграфавання, відэо, размяшчэння ў соцсетках. Але ж самае галоўнае, я хочу адзначыць, што вось тэндэнцыя ўсё ж такі наведвання дня волі захоўваецца. То бок это вот фактычна мне нагадвае, як у Беларусі, да, мы святкавалі, што вось таксама, як бы все ведалі, што ты прыйдзеш на дзень волі, і, конечно, ёсць вялікая, верагоднасць, што тебе арыштуюць, альбо ты там будзеш збягаць ад гэтага ОМОНа. Карацей, гэта было пастаянна. І вось, мне здаецца, гэта нейкім чынам такое вось унутры перадаецца, што я пайду на дзень волі насуперак усяму. І я гэта бачу. Бо, напрыклад, у нас вот у Сан-Францыска там з 2017 году колькасць людзей, гэта каля сотні, часамі гэта значна больш, не змяншаецца. Я б сказала, што з кожным годам нават павялічваецца. І падобная тэндэнцыя у іншых штатах. Вось, я чула, бо у Аба мы гэта звычайна абмяркоўваем, то бок людзі хочуць прыйсці, вось, паказаць сваю годнасць, каштоўнасць сімваляў Беларускай Народнай Рэспублікі, што мы іх падтрымліваем. І, канешне, кожны, хто прыходзіць, цудоўна усведамляе, што ён робіць, што просто прысутнасць на гэтым свяце, гэта ўжо было засведчана не аднойчы следчым камітэтам Рэспублікі Беларусь, будзе наступства крымінальнага пераследу. І я вельмі ганаруся кожным беларусам, хто прыходзіць на дзень волі, хто збіраецца на дзень волі, бо гэта еднасць, гэта салідарнасць, яна нас фактычна абараняе, бо мы ў сваім праве святкаваць гэтае свята. Вось, мы не парушаем, гэта вельмі важна ведаць, мы нічога не парушаем. Асабліва з улікам таго, што знаходзіцеся ўвогуле ў іншых краінах, калі нават уявіць сабе, што нейкае там парушэнне, але у любым выпадку у сваім праве людзі. Ігор, як у вас, як у Великабрытаніі?
Прыкладна гэтак жа адбываецца. Мы прынялі пэўныя меры, напрыклад, давялося прыбраць некаторыя рэчы з інтэр'ера, скажем, з карэнаўскай бібліятэкі, каб выпадкова людзі, якія хацелі б сфатаграфавацца, потым гэтыя здымкі не пашкодзілі ім, але гэта зусім не значыць, што нашае жыццё нейкім чынам адышло там ад бел-чырвона-белага сцяга. Гэта ўсё неправда. Гэтага сцяга, можа быць, не будзе там, дзе людзі сфатаграфаваліся выпадкова, тому што розныя людзі прыходзяць, скажем, у бібліятэку. І гэта не значыць, што наше жыццё нейкім чынам змянілася. Гэта проста ёсць дробныя рэчы, якія можна паправіць так, каб сёння не нашкодзіць людзям. Але гэта насамрэч гэта толькі нас робіць больш цвёрдымі у сваім намеры не забывацца на нашыя каштоўнасці, дзеля чаго мы ўсё гэта робім. Ну і на завяршэнне, Павел, можа быць, ёсць ад аргкамітэта нейкія агульныя парады па мерах бяспекі? Кожны чалавек, які хоча адзначыць дзень волі, можа выбіраць ступень свайго ўдзелу. Поўная ступень удзелу гэта, канешне, удзел пад бел-чырвон-белым сцягам з адкрытым абліччам, і гэта сведчыць проста пра 100% упэўненасць, што мы пераможам. Але ёсць людзі, у якіх сваякі ў Беларусі, ёсць людзі, у якіх маёмасць засталася ў Беларусі. Мы іх цудоўна разумеем. Тут можна, калі гэта дазваляе заканадаўства той ці іншай краіны, напрыклад, там закрыць хусткай альбо акулярамі, каб твар не быў пазнавальны, але тым не менш удзельнічаць. Ёсць магчымасць удзельнічаць донатам. Сапраўды, як тут ужо згадалі, можна ахвяраваць грошы на падрыхтоўку Дня волі ў буйных гарадах, такіх, напрыклад, як Варшава, альбо Вільня, альбо Нью-Йорк, Сан-Франциско, Торонто, Лондон. Усё гэта магчыма. Магчыма падтрымаць дар сакавіка, гэта збор сродкаў на дзейнасць Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Для тых людзей, якія не знаходзяцца ў Беларусі, гэта магчыма. Вот для тых, хто ёсць у Беларусі і хацеў бы адзначыць 25 сакавіка, я ведаю, што ў вашых эфірах шмат людзей, десяткі тысячаў людзей глядзяць Еўрарадыё і сочаць зараз за нашым эфірам. Для іх ёсць магчымасць у гэты дзень гучна размаўляць па-беларуску на вуліцы, у грамадскім транспарце. За гэта не караюць, але гэта адначасова паказвае: мы беларусы. Мы ганарымся гэтым, мы адкрытыя да іншых беларусаў. Абдымаць сваіх сябраў, усміхацца ім, маліцца разам, спяваць беларускія спевы. То есть тут адзначаць можна ўсяляк, а асабліва, канешне, у коле сям'і. Тут ужо я ведаю, што вельмі многія беларусы дастаюць і бел-чырвон-белыя сцягі. Тут ужо многія беларусы святкуюць, спяваюць, моляцца, і не стрымаць зараз, не стрымаць Дня волі. Мільёны людзей так ці інакш адзначаюць гэты дзень. Таму будзем асцярожныя, будзем адказныя, але адначасова будзем разумець: дзень волі — это дзень свабоды і дзень рашучасці. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Дзякуй вялікі. Ну што ж, я звяртаю і скіроўваю усіх наших слухачоў і гледачоў, хто хоча, можа быць, раптам згубіўся, не ведае, ёсць у яго горадзе, у яго краіне нейкая там імпрэза, мерапрыемства ці яшчэ што-нибудь. Заходзьце, калі ласка, на сайт офіса Ціхановскай, заходзьце ў соцсеткі, ёсць агульная інфармацыя. Павел Севярынец дзеліцца агульнымі такими звесткамі, дзе, што, колькі, у якім фармаце гэта ўсё адбываецца. Ну і яшчэ я хацеў бы таксама звярнуць увагу, што тут кожны, хтосьці можа далёка, хтосьці можа быць сапраўды перасцярога, хтосьці з іншых прычынаў не можа далучыцца святкаванне, як кажуць, асабіста, але ёсць магчымасць далучыцца і паслухаць, паглядзець онлайн. Я ведаю, што скажем, наша сустрэча у Лондоне будзе транслявацца онлайн. Алена рассказывала, что мерапрыемства у Канадзе таксама будуць транслявацца. Я спадзяюся, что і ў ЗША будзе такая магчымасць, можа быть, не паўсюль, але дзесьці трансляцыі ладзіць. І таму у любым выпадку дзесьці будзе, дзесьці не будзе, але можна далучыцца, чаму б, скажем, там якому-нибудь беларусу, які знаходіцца у Грузіі, не паглядзець трансляцыю святкавання Дня волі у Лондоне, ці у Торонто, ці ў Сан-Франциско. Дзякуй вялікі усім нашим удзельнікам нашага эфира. Дзякуй усім, хто нас глядзеў. Я нагадаю, что з намі з ЗША была
сябра Асацыяцыі беларусаў Амерыкі і лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско Надзея Нортон. Дзякуй, Надзея. З Канады сакратарка згуртавання беларусаў Канады Алена Лявонченко. Дзякуй, Алена. З Великабрытаніі далучыўся да нас наўпрост у студыі Ігор Іваноў, актывіст дыаспоры і заснавальнік выдавецтва «Скарына Прэс». Ну і старшыня аргкамітэта святкавання Дня волі Павел Севярынец быў з намі на сувязі з Вільні. Дзякуй вялікі ўсім. Не забывайцеся, святкаванні пачынаюцца ўжо ад 21 сакавіка і будуць ісці до конца месяца. Жыве Беларусь! Жыве вечна!